Малая радзіма ты ў сэрцы навекі. Так можа сказаць бадай што кожны жыхар Маладзечаншчыны. Сваю працавітасць і адданасць ураджэнцы пацвярджаюць справай, дасягненнямі прадпрыемстваў і арганізацый. Дзень за днём у сваіх калектывах маладзечанцы услаўляюць край, а з кожнага дня складаюць гісторыю. Па выніках работы за 2019 год лепшай будаўнічай арганізацыяй стала забудова БУД. За прошедший год мы выполнили все показатели. Это и объем строительно-монтажных работ, задания по росту заработной платы, производительность труда и сработали рентабельно. Хотелось, конечно, бы иметь уровень рентабельности выше, но я думаю, что мы в этом году будем работать над этим вопросом. Стабільныя эканамічныя поспехі забяспечваюць упэўненасць маладзечанцаў у заўтрашнім дні. У 2019-м узведзена амаль 45 тысяч квадратных метраў новага жылля. Тэмп проста вытворчасці валавай прадукцыі сельскай гаспадаркі склаў 117%. За мінулы год зменшылася колькасць стратных арганізацый, павялічыўся лік прадпрымальнікаў, вырас і чысты прыбытак. В этом году завершается реализация комплексного плана развития Молодеченского региона, разработанного по прямому поручению главы государства. Многое уже сделано, но и за 2020 год нужно успеть немало. Уверен, что общими усилиями эта задача будет достойно решена, а город и район станут еще одной точкой роста Минщины. Сегодня Молодеченский регион – это индустриальный регион, который насыщен промышленными предприятиями. У нас в районе 35 предприятий промышленной основной группы. Всех субъектов хозяйствования, которые занимаются и производством, и бизнесом, индивидуальные предприниматели, у нас насчитывается 5500. У нас улучшилась экономическая составляющая наших предприятий. Если взять промышленный комплекс, то мы снизили из 34 убыточных предприятий до 18. Мы можем ганарыцца дасягненнямі Маладзечаншчыны, але поспех района быў бы немагчымым, калі б не людзі. Працавітыя, шчырыя сэрцам і ясныя розумам. Менавіта такіх работнікаў гарадскія ўлады выдзелілі і ўзнагародзілі. Розныя па прафесіі яны шчыруюць на ніве сельскай гаспадаркі, прамысловасці ў сацыяльна-культурнай сферы. Яднае іх радзіма, адказнасць да справы і яе станоўчыя вынікі. У нас реализовывается ряд программ по внедрению белорусской атомной электростанции. Это реализованы уже проекты 20-го, 21-го и так далее пусковых комплексов по строительству связи атомной электростанции существующей энергосистемы. З віншаваннямі выступілі намеснік старшыні пастаяннай камісіі па працы і сацыяльным пытанням Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі Олег Семянчук і член Савета Рэспублікі 7-го склікання Каліна Капуцкая. Сярод ганаровых гасцей прадстаўнікі гарадоў-пабрацімаў, былыя кіраўнікі района і ганаровыя грамадзяне горада Маладзечна, вядомыя ў краіне. Конечно, мне повезло родиться в Молодечино, поэтому я, как моя малая родина, я его безумно люблю. Потому что я здесь, все тропочки, которые вокруг дворца, и парк, я здесь и в соревнованиях участвовал, и на танцы ходили, и, конечно, в олимпиадах участвовал, как говорилось, и в том числе и выигрывал. Ну и, конечно, самое светлое, что у нас остается, это наше детство, юность. Когда я приезжаю в свой край, где меня действительно греет и земля, и воспоминания, которые были. Ва ўсе стагоддзі нашы людзі умелі працаваць. Кветкі, шчырыя словы падзякі атрымалі і ветэраны працы. Яны стараліся для сённяшняга пакалення, перадавалі яму свой вопыт і майстэрства. Заслугі ветэранаў – прыклад для сучасных работнікаў. Я ўсё жыццё прарабіла ў сельскім хозяйстве ад 14 гадоў. І ўсё маё жыццё прайшло ў жывётнаводстве. Я в Молодеченский район пришла работать в 1970 году. И аж до пенсии. Высоких надоев, высокие прессы были. Это не один год, а сколько я работала, столько у нас ферма была показательная. Па выніках 2019-го на дошку гонару трапілі больш за 5 дзясяткаў маладзечанцаў. Імі па праву ганарыцца Маладзечанскі раён. Адукацыя, ахова здароўя, спорт, сельская жыллёва-камунальная гаспадарка, культура, прамысловасць і гандаль. У кожнай сферы яны на п'едэстале гонару. Прафесіяналы сваёй справы, якія заслугоўваюць пашаны і павагі, таму што працуюць на карысць раёна, а значыць вобласці і дзяржавы. Алеся Ушакова, Александр Яўскі, МКТБ.